Вітаю ўсіх, шаноўнае спадарства. Тым разам мы з вами знаходзімся у рэгіёне Гішпаніі Каштыя і Леон і канкрэтна ў горадзе Леон. Вельмі цікавы момант, таму што мы прыехалі сюды ў дзень 12 кастрычніка. І 12 кастрычніка ў гісторыі Гішпаніі з'яўляецца адным з найбольш неадназначных гістарычных падзеяў. Чаму? Менавіта ў гэты дзень у 1492 годзе Хрыстафор Колумб адкрыў Амерыку, таму гістарычна гэты дзень называецца ў Гішпаніі «El Día de Hispanidad». Але адначасова, калі для Гішпаніі гэты момант адчыніў этап гістарычнага багацця і эканамічнага дабрабыту, то для каранных жыхароў Лацінскай Амерыкі гэта азначала пачатак тэрору, зняволення, рэпрэсіі. Звычайна сваіх падарожжаў я не планую, і яно ўсё выходзіць даволі спантанна, але не тым разам. Сёння наша праграма вельмі насычаная. У планах у нас адведзіць музей гораду Леон, знакаміты дом Ботынеш, палац Гузманаў і кафедральны сабор. Канешне, паміж іншым, мы таксама будзем спыняцца на некаторых маляўнічых краявідах гораду і на гістарычных цікавінках. А ў канцы выпуску вас чакае інфармацыйны сюрпрыз. Чарговым разам пераконваюся, наколькі адрозніваецца досвед сядзець на парах у Польшчы і слухаць нейкія цікавінкі пра гісторыю Гішпаніі і мець магчымасць асабіста пабачыць і дакрануцца да гісторыі. Тут адразу можна звярнуць увагу на назву гораду, таму што Леон вельмі правільна можа навязаць асацыяцыі са словам леў. Але як не дзіўна, і ўвогуле ў наваколлі зусім ніколі не сустракаліся львы. Усё даволі проста і павязана якраз такі з перыядам старажытнага Рыму. Якраз такі ў часы старажытна-рымскія горад называўся Легія. Але пасля гэтая назва перажыла, скажам так, словаўтваральную трансфармацыю пра слова легіён і проста стала Леонам. Ну і калі я ўжо абмовіўся пра шлях рымскіх легіянераў, то было б страшэннай несправядлівасцю замаўчаць факт існавання шляху паломнікаў да Сантьяго де Компостела, который якраз такі праходзіць праз Леон. Калі шлях рымскіх легіянераў у Леоне пазначаны вось такімі маленькімі стопачкамі, то шлях паломнікаў пазначаны вось такімі маленькімі ракушкамі. І па-за тым у музеі де Леон знаходзіцца фільм, які больш-менш распавядае пра тое, якім чынам адбываюцца гэтыя паломніцтвы сёння. Я подозреваю, што я хіба адзін з усей нашай групы, который па сваёй наіўнасці не здагадаўся, чаму менавіта гэты архітэктурны помнік аўтарства Антоніо Гаўдзі называецца менавіта домам смока. Чаму? Ну, слухайце, кожны, хто добра ведае творчасць Антоніо Гаўдзі, будзе ведаць, што ён у сваіх праектах заўсёды натхняўся прыродай. Таму якраз такі ідэя гэтага будынку была паказаць смока у архітэктуры. І шчыра кажучы, да мяне гэта дайшло толькі больш-менш недзе ў палове нашай экскурсіі па самым будынку. Няма вялікага сэнсу браць адразу сабе гіда, таму што, калі вы добра разумееце гішпанскую мову, вельмі вялікая магчымасць, што вы патрапіце проста да нейкай экскурсіі, што-небудзь сабе там паслухаеце. Да таго ж, усе экспанаты падпісаны і можна самастойна пазнаёміцца з усім, што знаходзіцца ў гэтым доме.
а там знаходзіцца шмат чаго. Па-за тым, што гэта архітэктурны помнік, гэта яшчэ свайго роду гістарычны музей гораду Леону, якраз такі часоў Антоніо Гаўдзі, гэта значыцца мяжы 19 і 20 стагоддзяў. Каб вы не згубіліся, у музеі вас заўжды будуць весці вось такія смочыя лапкі. І я чамусьці вельмі здагадваюся, што для дзяцей гэтае месца мае свой шарм, таму што на кожным вуглу будуць знаходзяцца нейкія інтэрактыўныя забаўкі, на которые ты можаш стаць нагамі, пашавяліць рукамі. І заўжды з гэтага атрымоўваецца, што на экране ты або ператвараешся раптам у чалавека, апранутага ў касцюм з тае эпохі, або малюеш мазаік. Гэта ўсё вельмі крута. І нават шчыра вам прызнаюся, сам не мог паўстрымацца, каб не дакрануцца да кожнай такой забаўкі. Палаціо де лос Гузманеш, з палацам Гузманаў, прыдарыўся вельмі цікавы выпадак, таму што, па-першае, паколькі там цяпер знаходзіцца ўрад гораду, на экскурсію трэба запісацца. Нам зрабілі экскурсію з гідам. І гэта таксама вельмі класнае дасведчанне, таму што ты даведваешся, што у Леоне пафас — гэта наша сапраўднае ўсё. Прагматызм, канешне, таксама мае месца, таму што пабудова сканструавана якраз такі такім чынам, што ніжні паверх заўжды знаходзіцца ў цені, і гэта вельмі істотна летам. Але што датычыцца пафасу, гэта прагледжваецца амаль ва ўсім. І мяне асабіста захапіў момант са стокамі, которые ў той час амаль што заўжды, а мы гаворым цяпер ужо пра сярэднявечча, 14-15 стагоддзя, тады заўжды гэтакія вадасточныя трубы дэкараваліся гарпіямі. Але іронія заключаецца і пафасу ў тым, што якраз такі тут дэкарацыйным элементам з'яўляецца леў. Калі ты ўваходзіш у сярэдзіну, прыкоўвае тваю ўвагу несумненна колер на кожным з вітражэй. Па сутнасці, я не мог адарвацца і захапляцца чым-небудзь па-за цудоўнымі вялізнымі вокнамі з каляровага шкла. Прычым, праз свае памеры кожны вітраж быў асветлены сонцам крышачку па-іншаму, і праз гэта таксама ўражанне складалася іншае. І тут нечакана для сябе я трапіў у невялікі пераход, праз каторы я перайшоў да так званага Клаустро де ла Катедраль де Леон. Клаустро де ла Катедраль де Леон — гэта, хутчэй за ўсё, было месца, у которым жылі манахі, которые праводзілі набажэнствы. І тут уключылася мая габрэйская натура. Таму што, калі я ўжо выходзіў з гэтага Клаустро, аказвалася, што гэта былі два незалежныя ад сябе гістарычныя музеі, да которых да кожнага трэба было купляць білет за асобку. Але калі да кафедральнага сабору заплаціў 5 еўра, то тут мог заплаціць толькі 2 еўра. І я падумаў, а што б, калі б я ведаў, каб зрабіць наадварот. Ну, але я гэтага ўжо не праверыў, а шчыра вам скажу, што гэты архітэктурны стыль проста запаў у маё сэрца на векі веков. Мае каханыя, калі нехта з вас таксама хоча паяднаць навуку іспанскай мовы з культурнымі элементамі і цікавінкамі, сардэчна прапаноўваю YouTube-канал аднаго хлопца якраз такі з гэтай мясцовасці, который робіць класны контент на тэму свайго гораду і якраз такі з гістарычна-культурнай перспектывы. Канал называецца Люпа де Леон, спасылка будзе замешчана ў зафіксаваным каментары. А тым часам мы з вами развітваемся. Маё шанаванне і бачымся ў наступным адцінку.